Уявіце сабе, сёння лагатып Marvel каштуе мільярды долараў. Жалезны чалавек, Тор, Капітан Амерыка, Мсціўцы. Здаецца, што яны заўсёды былі каралямі Галівуда. Але быў момант, калі Marvel літаральна памірала. Грошай амаль не засталося. Коміксы прадаваліся ўсё горш. Любімых герояў давялося прадаваць па кавалках, нібы апошнюю маёмасць перад банкрутствам. У мяне ёсць пытанне. Вы ведаеце, які знакаміты галівудскі рэжысёр аднойчы заявіў, што в фільме Marvel гэта не кіно. У канцы відэа я раскажу, хто гэта быў, што менавіта ён сказаў і чаму гэтыя словы выклікалі сапраўдную буру ў Галівудзе. Ты на канале Брэндава хата. Пакуль не забыў, пастаў падабайку. Часта, калі мы чуем слова Marvel, перад вачыма адразу пастаюць мільярды долараў, чырвоны лагатып, прэм'еры, зоркі Галівуда і чэргі ў кінатэатры. Але праўда значна цікавейшая. Усё пачалося не з гіганцкай карпорацыі, а з некалькі людзей, якія проста любілі прыдумляць гісторыі. У 1939 годзе выдавец Мартін Гудман заўважыў, што коміксы становяцца ўсё папулярнейшымі. Ён адкрыў невялікае выдавецтва Timely Comics. Ніхто тады нават не мог уявіць, што праз дзесяцігоддзе гэты маленькі бізнес стане Marvel. І вось што цікава, у 1939 годзе ў офіс заходзіць 17-гадовы хлопец. Яго звалі Стэнлі Мартін Лібер. Свет пазней даведаецца пра яго як Стэна Лі. Але ў той момант ён быў проста юнаком, які хацеў хоць неяк зачапіцца за працу. Яму не даручалі пісаць вялікія гісторыі. Ён не быў галоўным мастаком. Ён не быў начальнікам. Яго першыя заданні былі настолькі простыя, што сёння многія нават усміхнуцца. Ён прыносіў абеды супрацоўнікам, запаўняў чарнільніцы мастакоў, паднасіў паперу, падмятаў офіс, карэктаваў дробныя памылкі ў тэкстах. Фактычна быў хлопцам «падай прынясі». Як кажуць у нас, знізу лесвіцы вышэй не заскочыш. Трэба ісці прыступка за прыступкай. Але вось што дапамагло юнаку. Кожны дзень ён назіраў, як нараджаюцца гісторыі. Як з чыстага аркуша з'яўляецца герой. Як некалькі алоўкавых штрыхоў прымушаюць мільёны людзей верыць у цуды. І менавіта тады Стэн Лі зразумеў, ён хоча не проста працаваць у выдавецтве. Ён хоча ствараць сусвет. Праз некалькі гадоў ён ужо пісаў свае першыя коміксы. Але сапраўды прарыў адбыўся толькі ў 1961 годзе. Разам з мастаком Джекам Кірбі ён стварыў фантастычную чацвёрку. І тут Marvel зрабіла тое, чаго амаль ніхто не рабіў. Замест бездакорных герояў яны паказалі людзей, сапраўдных, з памылкамі, з крэдытамі, сямейнымі сваркамі, страхамі, комплексамі. Пітер Паркер хваляваўся, ці хопіць яму грошай заплаціць за кватэру. Тоні Старк быў мільярдэрам, але не мог уцячы ад наступстваў сваіх уласных рашэнняў. Брус Бэннер баяўся самога сябе. Людзі Ікс адчувалі сябе чужымі ў грамадстве. Гэтыя гісторыі былі не пра суперздольнасці, яны былі пра нас. Пра чалавека, які баіцца не здаць экзамен, пра бацьку, які хоча абараніць сям'ю, пра дзяўчыну, якая не ўпэўненая ў сабе, пра хлопца, які спрабуе знайсці сваё месца ў жыцці. І менавіта таму мільёны людзей пазнавалі сябе ў гэтых героях. Бо сапраўдная суперсіла не лазеры з вачэй. Сапраўдная суперсіла не здавацца, нават калі здаецца, што ўвесь свет супраць цябе. І, як не дзіўна, праз некалькі дзесяцігоддзяў сама Marvel будзе вымушана прайсці гэты ж урок на ўласнай скуры. І вось які быў урок. У 1990-х усё, што збудавала Marvel, развалілася. І не таму, што коміксы сталі дрэннымі. На рынку ўзнік сапраўдны бурбалка. Пакупнікі масава скуплялі спецыяльныя выпускі, думаючы, што яны калісьці будуць каштаваць мільёны. Выдавецтвы друкавалі дзесяткі розных вокладак аднаго і таго ж выпуску. Бліскучыя вокладкі, галаграмы, абмежаваныя серыі, спекуляцыя замест любові да коміксаў. І вось бурбалка лопнула. Продажы абрынуліся. Крамы масава закрываліся. Уся індустрыя пачала тануць. І Marvel апынулася ў самым цэнтры шторму. Дарэчы, напішыце ў каментарыях, які герой Marvel для вас заўсёды будзе нумарам 1.
Цікава будзе пачытаць. У снежні 1996 года Marvel Entertainment Group падала заяву аб банкрутстве паводле раздзела 11 закона ЗША. Даўгі ацэньваліся прыкладна ў $700 мільёнаў. Кампанія апынулася ў цэнтры жорсткай барацьбы паміж інвестарамі. Асабліва гучным стаў канфлікт паміж Рональдам Перельманам, які кантраляваў Marvel, і бізнесменам Карлам Айканам. Гэта былі ўжо не коміксы, гэта была вайна за кантроль над кампаніяй. Пакуль кіраўнікі сварыліся ў судах, Marvel працягвала губляць грошы. Здавалася, гэта канец. І вось наступіў самы балючы момант. Marvel пачала прадаваць кінаправы, бо трэба было выжываць. Sony атрымала правы на Чалавека-павука, 20th Century Fox на Людзей Ікс. Таксама Fox атрымала фантастычную чацвёрку. Universal – Халка для асобных кінапраектаў. New Line Cinema – Блейда. Кожная такая здзелка прыносіла неабходныя грошы, але разам з грашыма Marvel губляла кантроль над сваімі самымі любімымі і вядомымі героямі. Сёння гэта выглядае дзіўна, але ў сярэдзіне 1990-х мала хто верыў, што супергеройскія фільмы могуць стаць асновай кінаіндустрыі. У 1998 годзе адбыўся сюрпрыз. На экраны выйшаў Blade. Бюджэт каля $45 мільёнаў. Сусветныя зборы больш за 130 мільёнаў. Фільм даказаў, дарослы супергеройскі баявік можа быць прыбытковым. Потым прыйшлі X-Men у 2000 годзе. Яшчэ праз 2 гады Spider-Man Сэма Рэймі. Ён сабраў ужо больш за $800 мільёнаў па ўсім свеце. І вось парадокс. Фільмы былі пра герояў Marvel, але асноўныя прыбыткі ад кіно атрымлівалі іншыя студыі. Marvel усё яшчэ заставалася збоку. Нібы гаспадар, які прадаў дом, а цяпер глядзіць, як у ім святкуюць іншыя. У 2005 годзе кіраўніцтва Marvel прыняло рашэнне, якое многія назвалі вар'яцтвам. Кампанія атрымала крэдытную лінію прыкладна на $525 мільёнаў ад Merrill Lynch. Закладам фактычна сталі правы на некалькі яшчэ неэкранізаваных герояў Marvel. Калі б план праваліўся, кампанія магла б страціць амаль усё, што яе яшчэ заставалася. Удумайцеся, пасля банкрутства, пасля продажу галоўных герояў, Marvel ізноў паставіла ўсё на адну карту. І, як кажуць у нас, пан або прапаў. На той момант Жалезны чалавек не быў самым папулярным героем. Шмат хто лічыў яго другарадным. Большасць дзяцей марылі пра Чалавека-павука або Расамаху, але правоў на іх ужо не было. Таму Marvel працавала з тымі героямі, якія засталіся, і гэта нечакана стала перавагай. Не трэба было параўноўваць сябе з мінулымі фільмамі. Можна было пачаць усё з чыстага ліста. І вось тут яшчэ адна рызыка. На галоўную ролю ўзялі Роберта Даўні-малодшага. На пачатку 2000-х ён ужо быў вельмі таленавітым акцёрам, але яго кар'еру сур'ёзна пашкодзілі праблемы з залежнасцямі, арышты і судовыя справы. Некаторыя страхавыя кампаніі нават не хацелі працаваць з ім. Студыі лічылі яго занадта рызыкоўным. Аднак рэжысёр Джон Фаўро настойваў менавіта на гэтай кандыдатуры. Пазней Стэнлі казаў, што выбар быў ідэальным. І гісторыя паказала, ён меў рацыю. У 2008 годзе выходзіць Iron Man. Бюджэт каля $140 мільёнаў. Сусветныя зборы прыкладна $585 мільёнаў. А потым сцэна пасля тытраў. Нік Ф'юры. Асамблея мсціўцаў. Гэта быў момант, які сёння лічыцца адным з самых важных у сучасным Галівудзе. Тады мала хто разумеў, што перад вачыма нараджаецца новая мадэль кінавытворчасці. Marvel ужо не проста выпускала фільмы. Яна звязала іх паміж сабой. Героі сустракаліся, падзеі ўплывалі адна на адну. Гледачы хацелі бачыць наступную гісторыю, потым яшчэ адну і яшчэ. Так нарадзіўся Marvel Cinematic Universe. Да выхаду Avengers Endgame у 2019 годзе кінасусвет ужо стаў глобальнай культурнай з'явай. Сам Endgame сабраў каля $3 мільярдаў у сусветным пракаце. 31 жніўня 2009 года прагучала навіна, якая шакавала індустрыю. The Walt Disney Company купляе Marvel Entertainment. Кошт здзелкі каля $4 мільярдаў. Памятаеце банкрутства, продаж герояў?
прайшло ўсяго каля 13 гадоў. І кампанія, якая ледзь не знікла, ператварылася ў адзін з найкаштоўнейшых актываў сусветных забаў. Некаторыя крытыкі сцвярджалі, што Disney зробіць Marvel занадта стэрыльнай. Іншыя, наадварот, казалі, без Disney такога маштабу развіцця ўжо не будзе. Дыскусіі працягваюцца і сёння. Было б няправда сказаць, што пасля здзелкі Marvel толькі перамагла. Прыхільнікі неаднаразова крытыкавалі студыі за празмерную колькасць праектаў пасля Avengers Endgame. Частка гледачоў лічыць, што якасць некаторых фільмаў і серыялаў стала ніжэйшай. Гэта спрэчка, якая не сціхае. І тут няма аднаго правільнага адказу. І вось цікавая дэталь ужо з нашых дзён. У 2025 годзе пасля выхаду першага трэйлера Fantastic Four: The First Steps у інтэрнэце разгарэлася новая дыскусія. Прыхільнікі пачалі уважліва разглядаць рэкламныя постэры і заўважылі дзіўныя дэталі. Недакладныя прапорцыі рук, незвычайныя твары ў натоўпе, людзей, якія выглядалі амаль аднолькава. Некаторыя карыстальнікі сацыяльных сетак выказалі здагадку, што пры стварэнні рэкламных матэрыялаў маглі выкарыстоўвацца інструменты штучнага інтэлекту. Тэма хутка стала віруснай. Адны казалі, няўжо студыя з мільярднымі прыбыткамі эканоміць на мастаках? Іншыя адказвалі, гэта проста памылкі дызайну або фотамантажу, не трэба шукаць сенсацыю там, дзе яе няма. Marvel даволі хутка адрэагавала. Прадстаўнік студыі заявіў, што штучны інтэлект не выкарыстоўваўся пры стварэнні афіцыйнага постера фільма. Аднак гэта не спыніла спрэчкі. Для многіх гэтая гісторыя стала прыкладам таго, як сёння нават адна незвычайная дэталь на плакаце можа выклікаць шматдзённую дыскусію ва ўсім інтэрнэце. І гэта добра паказвае, насколькі высокія чаканні цяпер у аўдыторыі. Калі ў 1960-х фанаты абмяркоўвалі сюжэты коміксаў, то сёння яны літаральна вывучаюць кожны піксель рэкламнага постера. Такі ўжо новы свет. І, напэўна, галоўны урок тут просты. У эпоху штучнага інтэлекту нават вялікім студыям даводзіцца быць максімальна празрыстымі, бо давер гледачоў часам каштуе даражэй за самыя дарагія спецэфекты. Памятаеце пытанне на пачатку відэа? Які знакаміты рэжысёр заявіў, што фільмы Marvel гэта не кіно. У 2019 годзе легендарны рэжысёр Мартин Скорсезе ў інтэрв'ю часопісу Empire сказаў фразу, якая абляцела ўвесь свет. Я не гляджу іх. Я спрабаваў, але гэта не кіно. Шчыра кажучы, найбліжэйшая аналогія, якая прыходзіць мне ў галаву, гэта тэматычныя паркі. Пазней рэжысёр удакладніў сваю думку ў адкрытым лісце для The New York Times. Скорсезе не сцвярджаў, што фільмы Marvel дрэнна зроблены. Наадварот, ён адзначыў прафесіяналізм іх стваральнікаў. Але на яго думку, галоўная мэта такіх блокбастараў – моцныя эмоцыі, атракцыён і відовішча, а не рызыка, аўтарскае выказванне ці даследаванне чалавечай псіхалогіі так, як гэта традыцыйна робіць кіно. Словы Скорсезе выклікалі сапраўдную буру. Адны падтрымлівалі яго і сказалі: Галівуд сапраўды стаў занадта залежным ад франшыз. Іншыя спрачаліся. Хіба можна назваць не кіно фільмы, якія кранулі мільёны людзей і прымусілі іх смяяцца, плакаць і суперажываць героям? Да дыскусіі далучыліся многія вядомыя рэжысёры і акцёры. Адны пагадзіліся са Скорсезе, іншыя абаранялі Marvel, сцвярджаючы, што кіно можа быць розным, і месца ёсць як для аўтарскіх драм, так і для маштабных блокбастараў. А цяпер мне сапраўды цікава ваша меркаванне. Як вы лічыце, Мартин Скорсезе меў рацыю? Напішыце, калі ласка, ў каментарыях. Калі вам спадабалася гэта гісторыя, пастаўце, калі ласка, падабайку. Так YouTube пакажа гэта відэа большай колькасці людзей. Падпішыцеся, калі ласка, на канал, калі любіце сапраўдныя гісторыі вялікіх кампаній, геніяльных ідэй і неверагодных паваротаў лёсу. І апошняе пытанне ад мяне. Калі б вы маглі вярнуць Marvel толькі аднаго героя, які ўжо быў прададзены, каго б вы выбралі? Чалавека-паўка,
Людзей Х, фантастычную чацвёрку? Напішыце мне. Да сустрэчы ў наступным відэа і хай жыве беларускамоўны YouTube.